Вітаначки мої шановныя, так, дзе нам нас YouTube шановныя, так, во. Усіх рады бачыць, спадзяюся, вы мяне чакалі, доўга чакалі, вось дачакаліся. Вось, мы сёння гуляемся у Far Cry 4. Давайте хутенька пробежимся па тых этапах, якія мы прайшлі. Дарэчы, вось я здзіўлены тым, што ў мяне зараз калаш дасюль яшчэ ў руках, хаця я яго змяніў сабе на іншую зброю. Штосьці было падобнае на М-ку. Мабыць, мне трэба будзе перанесціся зараз у лагер. О, пабеглі. Гэта хто? Валы. Дарэчы, а валы мне патрэбныя. А можна да іх як-небудзь пераскочыць? Я памятаю, я набываў сабе гэты Wingsuit. А ну, чакай. Во. Не поспел. Да. Не поспел. Трэба было, дарэчы, парашют, мабыць, открывать, а не гэты Wingsuit, правда ж? Да ёб там мать, заенчыў ты. Чаму мне, дарэчы, адчыняецца гэты костюм? Ой, крыло. Хаця я націскаў на прабел, каб адкрыўся парашут. Во. Нарэшце. Што за фазаны? Дзе валы? Ось, на што мне патрэбныя валы? Памятаю, там нешта крафцілася з іхнай скуры. Звычайны Ubisoft, як заўсёды. Трэба хадзіць забіваць жывёлу, каб было што крафціць. Пелп нейкая там. А валы зніклі гэтым разам. Ачмуранчык. Добра, давайте паказваем. Пакуль был на выходных на адпачынку, мы трошкі паадчынялі мапу. Маецца на ўвазе ўсе гэтыя, як бачыце, вежы, усе блокпасты, ўсё гэтае мы захапілі. Вось у нас засталіся па сутнасці тут усялякія там пытальнічкі, так? Вось якія я пакуль што не ведаю, што яны дазваляюць мне адчыніць, але, ну, зразумела, так, што гэта нейкія збочныя маленечкія задачы, тыпу ахова, тыпу вось штосьці яшчэ, не ведаю. Ну і дадатковыя місіі, якія таксама ўплываюць на агульны прагрэс. Пакуль што мне не падабаецца, да халерышча крафту. Просто да халерышча. Шмат што трэба. Усялякіх там медведзяў гэтых забіваць. Зноўку, дарэчы, медаедаў. А вось якаў, тапіраў усялякіх. Божа, на карце вось гэта мяне ўвогуле ўразіла. Я павінен знайсці нейкую рыбу. Дэмана. Д'яблфіш, карацей. Дзе яна, што яна, не разумею. Вось, а гэта 4-й ўзровень гаманца, нам трэба забіць нейкага слана, наколькі я разумею, падчас выканання місіі. Ну, своеасаблівы падыход, мне падаецца, да гэтага. Ой, луту шмат. Ну, затое вось, бачыце, у нас ёсць 3 месца пад зброю. Што тычыцца прагрэсу, ну, як вы бачыце, тут нас паціху ўсё рушаць, гэта мы ўсё сабе заробім і гэтак далей. Адзінае, што я яшчэ хацеў паказаць, во, скілы. Як бачыце, мы тут прапампаванае ўсё. У нас толькі засталося вось гэта непрапампаваная частка. Ну, вядома, што, мабыць, потым гэтыя вось таксама з'явяцца. Будзем за гэтым сачыць і прапампоўвацца. Што тычыцца мапы, ва што я ўпёрся, гэта вось у гэты мост. Мост, які злучае 2 мапы. Так, тут я ляцеў на нейкім там гэтай этажэрцы. Вось, 2 мапы злучае, і мяне, карацей, збілі. Тут, я так разумею, што падчас праходжання асноўнай місіі, асноўна гэтага вось сюжэту, мы павінны нейкім чынам патрапляць праз гэты мост на вось гэтую частку мапы. Ну, тут, бачыце, амаль тое самае, што і тут, крыху меншае. Вось, але яшчэ чым займацца хопіць. І яшчэ здзівіла, я вось проста так за фофан, як кажуць, я сюды залез, вось, у гэты аэрапорт. Усіх заваліў, усіх задушыў, ад усіх адбіўся, і ні халеры не адбылося. Вось, то бок, ёсць меркаванне, што ўсё ж такі гэта частка таксама
падлягае сюжэтнаму праходжанню. Добра? Паколькі ў нас на бегучы момант засталіся вось гэтая місія Йогі Реджі, вось гэтая місія Golden Path, то бок паехалі, нам падаецца, няма чаго чакаць, правда? Ось сюды. Йогі Реджі. Undertake a mission for Yogi Reджі with special amounts of rupees. Ці вось гэтая. Я б лепш узяў бы вось гэтую. Маецца на ўвазе місію, правда? Пытанне толькі, як зараз да цябе дабрацца, калі ў нас толькі даступны нейкія вейпоінты. І вось тут fast travel. Паляцелі. Так, паглядзім, што ў нас даступна са зброі. Як я казаў ужо, у нас змена была. Во, я вось гэтую знаходзіў. Чаму ў мяне зараз калаш дасюль, я не разумею. О, Фэй, вітаначкі! Як вы тут, сябры мае шаноўныя? Што адбывалася? Што цікавага здарылася? Так, гранаты? Ці 4 і гэтак далей. О, я ж забыў паказаць. Ну, я пакажу вам. Мы зараз будзем праходзіць. У мяне ёсць выдатная зброя сярод гэтых. Вы её тут не бачыце? Таму што яна ў іншым месцы захоўваецца. Але выглядае топовая. Так, гэта у нас... А, гэта СТГ быў. Гэта была не М-ка. Во. Вось я гэтую знаходзіў. О. Так. Так, ес. Так. О. О, пачынаецца. Red Dot альбо... Давай гэту паспрабуем. Шыкоўна. Вось мне бачылі там сверху. Кавая зброя. Так. Што ты равеш? Зараз пакажу. Так, калаш. Гэта 1-ка. 2-ка. Во! Як вам? Ручны гранатамёт замест пісталету. Задолбали вы, бляха, гэта глушыць птушачак. О, 8-бітны патата від танкі. Звычайны ранак паглядзелі, можна інструмент пераключыць. Ось все правильно, вітаначкі. Што там новага? Было 4 выходных і няма 4. Ну так, слухай, у Беларусі ж таксама было 4 выходных. Ты там калі бачыў? Мабыць, не бачыў. Я ўпэўнены, што не бачыў, бо ты за ютубам не сочыш, ты ж на твічы сидзіш. Я там выкладаў пост на ютубе, маецца на ўвазе, пра то, як прайшлі выходныя. У нас тут у Беласток прыязджаў спадар Сапкоўскі. Вось. Але не атрымалася яго аўтограф атрымаць. На жаль. Паляцелі. Ці я пагуляў у Replaced. Я у Replaced не гуляў, я яго набыў. Я чакаю, пакуль усе нагуляюцца. -2. Вось, я вырашыў, што я яго буду праходзіць на стрымах менавіта, але крыху пазней. Там мне недзе равела драпежная котка, падаецца. Это свае лётаюць. Так. Не кажа, што планярка ў Replaced гуляе. Не, ну, па-першае, давай так, шчыра, ўсё ж такі гульня выдатная атрымалася, правда ж? Таму варта будзе пагуляць проста, каб прайсці выдатную гульню. А пры гэтым пры ўсім яшчэ дадай, што яна з беларускай мовы, якой не патрабуе дадатковай лакалізацыі, ці штосьці падобнае, ці чытанне ўкраінскую, ці яшчэ будь-што. Ну, гэта проста спрашчае надта маю гэтую ролю. Так што праз месяц, які калі ўсе ўжо забудуцца, то я сяду сабе спакойна, з задавальнення атрымаю у добрай кампаніі, кажуць. Мне падалося, што там стаіць. А такое гуляць трэба, а не глядзець. Ты за гэта? Ну, слухай, так, маеш рацыю. Маеш рацыю, што сапраўды такое трэба гуляць. Дрымер, вітанашкі.
что ж вы равите тут? Так. Во. А, я тут был. Шо? Я ж тут зачищаў усё. Я ж памятаю гэтае месца. Я тут быў. Штучныя ідолы. Ну, ось, скрыні адчынены ўсе. Гэтая бляха рвуцек. Лямантуюць. Так, ходім, дзе што? Опа, бачылі? Якая зброя? Пашалець. Медведь мне патрэбны. Так, що за нах? Нейкая пячора тут. А як мне залезці туди? Там місія у мяне, до речі. Голдбар. Ну давай, отчиняй, эй. Дример, Лонг Дарк на максималках. Свіжування води. Гэта я гэты, слухай, тут штосьці мігацела, во. А, стрэлы. Гэта як нібы мадыфікацыі, ведаеш, на фаст праходжанне. Так, і тут. Тут падскочыць трэба, каб туды праскочыць, правда? А як мне... Ось тут. Халджам, может, у монастырь? Не, чекай, Халджама монастырь мы ж брали. Ну давай подъедем. Крестовича нейкага забанили. Спам. От бляха, ще работники. Нават не показывая, за что забанил. Нейка работу. Стой! Я чуў, што ёсць нейкі яшчэ медведь. Гэта ваўкі? А, гэта вол, а вол мне патрэбны, дарэчы. Дзе гэтае быдла? Ой, які гук смачны. Шмурыць. Ой, блядь! Что я там кинул? Так, все, ходим. Так, Лонг Дарк будем гулять завтра, меліся б гулять, але завтра адмяняецца у мяне. Завтра будзе дзве сустрэчы падчас, звычайна падчас вось гэтых стрымінгу, таму на завтра стрым адмяняецца. Так, малы, злезь, чуеш гэтыя гукі? Хадзі сюды. Зассаў. Вось, таму, мабыць, толькі ўвечары застанецца. Там паглядзім. Спадзяюся, хлопцы будуць даступныя. Ну мы ж абаранялі гэтую. Памятаеце, мы на мінулым стрыме гэтае рабілі? Где гэтая жывёла? За оленями скача. Так, недзе тут у гэтай пячоры. Можа і рэспанс за чышчаных точак? Не. Не. Нема. Гэта місія, бачыш.
Amita. Ajay, Longinus said this was from you. Thank you. Thanks, brother. He also said the opium at the old tea factory was ready to ship. We need to wipe that poison out. Wipe it out. Are you joking? We need to secure that shipment and those fields. Ніхіра собі подиход у їх у двоїх. Turning Kirat into a drug state is not the answer. Sabal, we have no natural resources. What happens when we're free? The mines have been stripped, the fields have been ruined for years. So we liberate our people, then what? It's not our way. It never was. You do this, you're no better than Pagan. It's morally bankrupt. Better than being literally bankrupt. Коли я правильно все зрозумію, око моє витягнуло текст правильно, то ён зараз скаже, що нам треба знищити партію опіума. А гэта каже, ні, нам треба гэта все перепродати. Шмырить ёбнутая нейкая. Шалеть. Малый, давай с тобой. Яна мне не подобається. Нема довіри бабам. Mohan didn't start the golden path to peddle drugs. Amita, she's lost. Ну, яна згублена. Get to Яна the old tea ідіотка, factory мені and burn подається. it down. Паліть усе, дощенту. Є. Все спаліть. Так, чомусь ті миша не працює, тому клавіатура. Так, а где вывести? А, во, вывести, во, красота. Во, сапраўдно патрыёт. Ajay, grab an incendiary. You'll need it. Salam, beta Ajay. Салам пополам. Так, показывайте, далеко нам лететь. Недзе там сзаду бачу я адзнаку. Так, где полетели, зараз повернемся, хотя будем ведать на кірунок. Туди, ще, ось туди. Во, нам сюди, зрозуміло. Собалик. А мне падаецца, гэта імя выкарыстоўвалася недзе ў Mortal Kombat. Сабал, правда? Там нейкі перс быў з такім прозвішчам, ці што. Так, прыгажосць. Кабалью. А, о, Кабалью, сапраўды. Сапраўды там быў Кабал. Гэта такі шаблезубы, чатырохрукі падаецца, але крыху быў такі тонкі. Бо памятаю, быў Гора, ён такі магутны асілак, волат. А, Сабал, Кабал у дзве рукі, дарэчы. Дарэчы, ніколі за гэта не праходзіў. Ну, яна дзеўка цікавая, яна прыгожая, але куру яе думкі такія, ну і нахер. Гэта такого, ведаеце, кшталту дзеўчына, якую можна за цыцку за ляшку, але больш не трэба. Вогнемёт ё? А можна я заменю вось гэта на вогнемёт? Ага. Так, 2, 4, значыцца. Трэба будзе пазмяняць гэтыя ўсе налады. Сенсы не тыя. Так, ще собаки з'явилися, до речі. Так само цікаво. Ось тут у мене місії, коли я проходив,
Па-за страмамі заўважыў, што My wife hopes that one day I can get бо, па-першае, шмат з'явілася гэтых браніраваных. Ну, каб яшчэ быў, слухайце, гэты глушитель. Каб сабаку гэтую забіць. Так, тут саундтрек мусіць быць ад Боба Марлі. То ты шо? Цікава, я сабаку заб'ю тут ці не? You are going to die here! Get on them! Окей. Ні, яны камунікують цікаво. Давай, давай, визирни. Hey, keep him away from the factory. I'm moving! Go! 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 Kill every last one of them! Sing! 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 Tutte camine! Ты что, поблытал тут штосьці? И он наверсе стоит, где? Protect the shipment at the factory! He's down there! Just die already! Я зразуметь не могу. Где вось гэты чорт? Come out and let me kill you! Stop him before he hits the factory! Что за нахер? Где он? Do not force the bullet! And John! Ноги не закинул. Что тут было, треба было знищить, не разумею. Бо желтое пятно нейкое йо. Тут генератора нема. Да-да-да-да-да-да. Штосьці я тут не зразумеў, дзе што ляжыць. Ага. Бу. Вось гэтая, правильно? Вось гэтая.
Так, адпаведна, трэба зараз. Оу. Як прасцей стало, правда? Ну, покажися, говняшка. Я бачу, він туди збіг. Давай, давай. Ой, ну что ты такие? Нарешті. Так, а де ще? Щось не розумію, ось такі пакуночки білої Типу підсвічує, що тут є, і тут нема нічого. Чекай, може на другім поверсі ще є? Ці Клептона, что-то такое. Ага, есть. Во. По центру бачу, що все знайшлося. Ось я ще. Только не розумію, що тут. Вау! Чекай. Running for the mortar! Леха, вітанки. Вітаночки тобі. Слухайте, що за... Яни щось тут привезли сюди? Так. Все ж таки не розумію, що я тут не бачу. Що мусить бути. А я не бачу. По линейке, слухайте. Давай поспробуем знайти полі у таким випадку. Ось гэта по полі ці што? Подобно.
І раз собі снайпера. Enemy here! Добіг. You're a failure! The enemy is here! Так, а все ж таки гэтае зелёненькае, гэта і было поле. Добра. Тады давай вось так. А дзе тут было поле, а штось не бачу нічога такого. Тут кветкі. І тут нічога нема. А ёпарасота. Що, може наверсі там недзе? Так, як виходные без сувязі. Выдатна. Мы пройшли за день 20 километров амаль что и досягнули вершыні мясцовых Карпат. Ну, то бок мы пройшли до пад'ёму, а там уже патрэбная была ліцэнзія гэтая, як яна, альпінісцкая. І далей мы на вагончыкі падымаліся на самой вяршыні. Я на ютубе фотку выкладаў з вяршыні гары. Ёпрас, это заенчыла, дзе гэтыя палі? Вось тут, вось дзе яно, гэтае поле? Гэта ж кветкі. Гэта звычайная трава нейкая. Халера не разумею. Ну яна тут згарэла, бляха, толькі. Я не разумею, навошта. Эх. Coś tam jeszcze pols? Jeszcze urawili zlewa. До речі, я бачу, що все ж таки кветкове поле так само лічиться. Блять. Ой, холера ясно, тільки поглядіться. І тут така ж хуйня, яка була у минулій частці. Хоча, по сутности ж пятая частка базуется на гэтым. На четвертой ж, правда. То бок гэтая расліна ўсё ж таки і ёсць. Так, давай туды яшчэ. А чаму не выпалена? Яна ж тут гарэла, не? Так, усё тут. Усё, не? Хе-хе. Бачно, што па ПК сумаваў. Я учора пасядзеў крыху. Я учора пасядзеў, павызваляў тут тэрыторыі. Бачыш, мы вось гэтую частку мапы ўсю зрабілі, я даляцеў ужо. Сюды быў час у мяне, дзе тут вось да гэтага моста. І ўжо сюды мяне не пусцілі на паўночную частку мапы. Сказалі, пайшоў нахер. Вось, ну, здабыў, бачыш, сабе новую гарматку. I wish I was there to see it burn. Your father wasn't just fighting for the people, brother. He was trying to protect the land, too. Our souls are tied into the soil and rock. That's what Anita doesn't understand. Таму крыху так пагуляўся. Вось, там на працы.
Ты ж тут бадзяўся з гэтага боку. Бля, машына. Цікавыя людзі, як яны апынуліся раптам тут. Сюды праехалі. Так, карацей, давай, не сюды націсну. Давай глядзець, дзе ў нас наступная місія. У нас наступная місія гэтага залатога шляху няма нідзе. Нам сюды трэба неяк патрапіць. Йогі Реджи. А мы можем сюды толькі waypoint поставіць, можем сюды. Значит, не можем падляцець. Тады давай сюды. Уже адтуль поедем на гэтую місію. Йогі і Реджи. Так, а як мне, слухайце, змяніць гэта? Не гэта, чакай. Як мне памяняць месцамі? Я б хацеў, каб гэта было на адзінку. Дай, похер. Так. На што мне гэта? Вось сюды давай. Полетели. You're tuned into Radio Free Kiran. So as you guys know, Pagan is using the now defunct local tea distributor Kaiser Tea as the center for Paul DeClore's opium business. А ты як, Лёха, што ў цябе цікавага адбылося? У цябе ж таксама былі ж выходныя, праўда? 4 запар, наколькі я разумею. Ці гэта цябе не тычыцца? Было. Ты чым займаўся? Што зрабіў цікавага, карыснага для гэтага свету? You know, the fools say that assassinations and fascism is okay, but you know, the people of Iran, they definitely draw the line at selling drugs. The last thing they want us to be is drug dealers. We'd lose our shot at the Nobel Peace Prize if they knew that we were moving those drugs. Then again, they did hand out one of those things to a guy who doles out drone strikes like they were going out of style. And yes, I'm not going to be subtle. I'm talking about you, President Obama, okay? I was rooting for you this whole time, and then you're going to just dish out drone strikes like crazy. And what are you going to do, come after me? You guys could do that. You actually do have the power to do that. I mean, Pagan probably can't find me, but you guys definitely can. Yeah. Don't judge a book by its cover. I actually respect Pagan because his cover is actually crazy, so you know the book you're getting into is going to be fucking nuts. Let's get back to music. Chotu, play something upbeat. Так, далей пешкі. Дарэчы, вось чым цікавая гэтая частка гульні, дык гэта ўсё ж такі сваім рэльефам, таму што локацыі прышпільныя, вось па іх проста цікава бадзяцца. У адрозненне ад этой часткі, напрыклад. Так. Гейл Холмстед. Чакаю, дзе тут у нас плакат нейкі висіць, гэта я. Вы падурэлі у такіх мясцінах плакат вешаць? Ага. Дашка пока мой разок об подлогу цюкнула. Спачуваю. А гэта хто такі? Тарчкі? Мясцовыя. О, курча. І што гэта? Хлопцы малайцы. Welcome, my brother. Духовные лидеры. You've come to a place of peace, where the demons of modern life cannot reach you. You are safe here. Oh, our friend, Om Nam Shiva, comes from afar, seeking Злобешника, дай ему по носе. answers. We can give him those
circumstances. For a nominal fee. Right? Nothing in life is За free. невеличку оплату, кажуть. I'm sensing We are sensing. Молодці. we are sensing. You want to know who we are? Right. I'm З камери Yogi, были this is Reggie. попердолены. Малайчина But you верла, said вітан к that тебе. You're the son of a legend. Так, I see a world of Я danger такий, and я a вмію. mother with a black-in heart. Джай AJ Гейл. Gale, Ага. welcome to Guru Ashram. What are you doing here? This is my parents' house. Why don't you guys get out? Oh, what? Why does he want us to get out? I don't know, ask him. You ask him. Hey, I'm right here. Oh, he's right here. Good for him. He knows where he is. Okay, welcome, come in. Yeah, Одного after об all, колено, two can't say, другому two по can't яйку. say. І все буде добре. Clean up. We'll be out. Гроші повернув на бок, First- малайчинка. Let's have a little peace pipe where we hash out the details. You're into this sort of thing, right? Не починайте мені тут. You know what? I think I'm okay. О, So правильно. what are you guys doing here anyway? AJ, we represent the interests of a certain power broker. Right. She'd like to press the flesh, as it were. A little meet and greet. You being the meat. Бікини ще й бухають. Well, we tried the carrot. Guess he wants to stick then. Hey, О, это была твоя помылка, курда. Я тебя забью, паскуда. Ты мне на паяльнику будешь спать до конца життя. Ех, Ейджі, наївне дитя. У руснявих муднів забрали скрадені гіфти, набитые за крадені гроші гульні. Покаране, краті. Злочинці покаране. Цицки. Это что такое? Эй-Джей. Так, люди Кирато. Brave elephants? Or the fierce tigers? Or do you cheer for the terrorists? А кто это такие, слушайте? Son of the terrorist Mohan Gale, fugitive of the Golden Path, killer of innocent men, women, and children of Kirat. He abandoned his people to live in the decadence of America. But he returns in chains to face judgment. Your judgment, people of Kirat. AJ Gale! У вас до холери ніяких гопників тут. Але хто гопа? Some people believe you can make a difference here, AJ. This is the moment of truth. Look to your feet when you hit the arena. There'll be a blade hidden in the sand. If you do not survive, there's no hope for you or I. Пригажунька, давай со мной туда вниз. Welcome to Shanath Arena! Let the betting Арена шинатника. О, ёпта, ми воле. Не добіг. То бок у мяне ножик, а у іх гэтыя, бляха, калашыкі. Так, а у меня есть? Тетя нахер! Ёбаных волков ще не забить з одного разу, ну. Блять, я не могу взять ніякої зброї.
Абсолютно. Блять, возьми ты в руки хоть что-нибудь. Придурок. Не, я тут грызусь мене. Скажи. А, зато я гэта, блядь, я узял. То бок тое, што падабраць усё гэта я не магу. А аптечку могу. Ой, херня нездоровая. Чапися, говно. Почакать можно? Только две. Сколь пойдете. Так, это просто. Со зброї кожен може, мені каже. А где оно все? Нихера себе. Так, я не покинули одного наверсі чи ні? Не покинули, но все вниз соскочили. О, заебись просто. Так, блядина. Отримав. Четвертый раунд. Это что за ёб налево? Блять, ёб, ты что будешь? Перенабивайся, хлопче. Где он тут был? И...
Давай, фіналочка, я так розумію. Шаленство натуральное. Что это было такое? Во-во-во-во-во-во-во. Знайомые. Оп-оп-оп-оп-оп. Шит. Там ще один апроч гэтага тлустага. Так ці не? Давай. Ух, трошки складно було. Что это за козлина? You tried to kill me. And now I'm not. You know what? Fuck you. Stop. Та ти Wait що? here. Цицками замордуєте чи що? Please. Paul has my family. Until I know they're safe, I'm trapped here doing whatever Pagan wants me to do. What does this have to do with me? The Golden Path wants Paul dead. I need my family safe. We can help each other. How? I can get you back into a stronghold. Oh, and AJ. Take it easy on Reggie and Yogi. They're being played, just like you and I. А мені похер. Я пойду зараз повернуся до гэтых ёлопов, де я доб'ю яйки. Так, ну зрозуміло, Зарину, ви хто? Ви хто, йолопи? Черці? Сніжний варс. А як скоро собі здобити? Подсмолив. Hunting control. Якія добрыя сардэчныя людзі мяне проста атачаюць. Ты паглядзі на гэта. Ой, срака распердака. Якая жудасць, боже. Што за свет? Так, дзе там гэтая літара? Просто, бляха. Узялі. За гэтая бляха укололи нейкую халеру. Аміта? Аміта гэта ж як яе божахна сястра. Сабала гэтага. Падаецца. А нету гэтай місіі ад Сабала камня амітаўскую рабіць? Йогі Реджі. А, мне трэба зараз вяртацца да іх, ну зашибісь.
як я гэта і люблю і паважаю. Мы вось тут, а нам трэба сюды. Мы ж сюды прыехалі ў мінулы раз таксама. Да, а вось ще Элька ёсць. Loot chest for money, ammo and loot items to sell. Так, ну давай вось так зробім на Эльку. І перенесемся сюди. Все ж таки там было не шмат, мне падаецца ісці. И там стреляются наверх недзе. Тра-та-та-та-та-та-та. Усё? Карма ў плюс. Цікава. Вось гэта яны ўмеюць. Так, давай сюды. На Элькі не стаіць, дарэчы. Так, як нам тут падняцца лепш? Мы зараз тут карцей ў іншы бок неяк. О, тут, дарэчы, этажэрка будзе на шляху ў нас. Ой, там померла, тут померла. Некий дикий заход. Все, полетели. А где живёлы? Только что были тут. Ты разумеешь, збегли? Паскуды. А як же полювання? А як же лут? Так, давай, намет. Что там у намете? Это ты. For you are with me. Psalms 23, verse 4. It is good to see you again, AJ. Are you here to do the Lord's work? I guess so. I have a confession to make, AJ. I fear evil. Not the evil of other men, for that can be dealt with easily. No, it is the evil within myself that I fear. Do you remember my sins? The terrible business that I spoke of. Памятую, я Talking about the памятую. diamonds, right? Yes, and the blood of the Lamb washes away all sins. But in order to gain purity, I must repent and make an act of contrition. There are more of these sins here in Karat, and they must be tracked down. Start by finding a lost sheep. Follow him, and he will lead you to a vault. Bring me what you find within. I got it. And he calls his friends and neighbors together and says, "Rejoice with me, for I have found my lost sheep." Ай, знов релігійні психніки. Так. Short hunt. Reach the designation. 400 метров. Где наша эта этажерка? Добре, у патріотичних кольорах. Давай. Fail the smuggler to hit destination without being detected. Оце нам треба контрабандисти стежать з нікого. Как він нас не зауважив.
Ну, знову згубив наш гелікоптер маленечки. Як ми тебе стежить будемо? Питання тільки кого ще? Ага. Коли я правильно розумію, то нам треба буде користатися ось гэтым. И он не один тут. Заебали. Так, атрымліваецца як найменей 2 машины. Так, ось 2 машины. Все, 2. Та ёпта мать, ти за іншого. Нормально, ён там приспешився. А можна ось так зробити на тебе waypoint, поставить кабель, куди ти. Так. Усё. А я не спинюся, не? Да, у нас здоровится. Як тебе залутать, говняшку? Да, Дим. Так, гранаты, гранаты, гранаты. Больше нічого корисного. Все. Не, ну лук мені не потрібен, то докладно. Інформацію здобили якусь. Флешку взяли. Так, добре, діаманти взяли. То все.
Так, я бачу, їх там нейкий тлум стоїть. И он один застался. Изи-пизи. Солевик некий. Соника. ИЗ. ИЗ это что? Ну-ка. Ось так бывает. To the drop point. Drop point. А де у нас drop point зараз знаходиться? Далеко. На тим березі. Ну то давай. Чому б не проплыть? Недалеко, я так разумею. А это что? Зита и Гита стоять, ля. Ты гляди. Что-то типа пошло не так, правда? И он молится, изи. Изи. Вот это что. Да. Ну я не думаю, мне подається там, коли молиться, то трохи інший вигляд повинен бути. Бо це занадто ніяк. Там був надоючий мімасик зимою. Є сніговик, а там у їх солевик. Стоїть і в небо позирає. Тут нема нічого. Я ж бачу, во. Так, це зрозуміло. Так, може тут, слухайте, гэта риба Д'ябл, не, так і називається, живе. Може її тут можна упалювати. Каб гаманець собі поширить. Так, то покуль не бачно. Пей, дед Дыма Энгри развели тут за толщину? За толщину? Что там, это кветка нейкая, правда? Что миротело? Я бачу, что с миротело тут. Все, поклали. Поглядели. Что гэта эмоут такі ёсць? Ну так, ёсць такі эмотка, але я штосьці не бачу і чамусьці ў чаце. Я бачу надпіс злога деда. Рыба. Так. Что, недзе тут у нас яшчэ скрыня. О, у нас уже, слухайце, шмат луту. Тут трэба будзе прадаваць усё гэта. Гэтае. Слоник, покажи, где тут дьявол рыба. Рыба дьявольская живе. Як ее зловить? Мне 4 потребные экземпляры. Гаманец не могу пошить себе. Без гэтай рыба. Як виявилося. О! А ось зараз бачно. Крацей твіч. Я б'ягу ліха. Гэты твіч. Так, что я пропоную? О, тут у нас пытальничек. Discover this unique location reveal another piece of this strange island. Може і гэта учапіць? О, яшчэ тут гэтае ёсць. Давайте зараз мы гэтае даследуем. По скиллах, что мне доступно. Давай. Пойдете. Вось. Поехали туды. Там пытальничек некий был.
Ён тут попач. Тому хуценька зараз яго паглядзім. Так, падараваў падпіску першага фею. Дзякуй. 8-бітны патата, дзякуй за падтрымку. Так, недзе тут, правда? Недзе тут. Пад вадою павінна быць скрыня. Я ўсё ж такі спадзяюся, што мы пазнаходзім нейкія паляпшэнні, бо я ўжо задзюбаўся на некаторых там прыладах карыстацца дэфолтнымі гэтымі. Во. О. І всё. Так, добра, знайшлі пытальнішак. Нічога цікавага. Як у гэтым, слухайце, у Ведзьмары таксама. У Ведзьмары там таксама пытальнікі, гэта скрыні нейкія, бессэнсоўныя. Сарбаджыцбоут. А стала трохі больш стала, зажыву. Сапраўды. Так, вяртаемся да сюжэта. Дзе ў нас тут гэтыя літаркі былі? Во. Аміта. І гэтыя браты-наркаманы, якія сядзяць у нашай хаце. Так, давайте Аміту зробім. Мы зараз прадамо ўсё лішняе, якое ёсць у нашым заплечніку. Сюды. Так. А гэта што такое? 87-е. Так, усё. Чакай, трэба набыць. Што ў мяне тут засталося набыць? Міны. Гэта чамусьці недаступнае. Так, сайдармы. Усё ёсць. Мапы ёсць у мяне ўсё. Вось гэта апошняя мапа была. Так, а мне signatures. Ну, чаму па нехай будзе? Ну так, набываем. Толькі нікуды не ставім. І гэта у нас таксама нешта вось. 87-е. О, гэта драбаш нейкі такі. О, гэта ж гэты Вінчэстер, правда? Цікавая штука. Пачуў. Дамах, тым более, побачце які. А давайте-ка мы вось гэтае. Ага, мы поставім замест не СВД, во, вось гэтага. Таму што вагнемёт гэта прышпільна, але на кой халера не патрэбны, я пакуль не разумею. Все, ходим. Так, спачуваю, раней на дзяўчат падпісваецца, зараз на старыкоў. Фу, такімі быць. О, які прыцэл прышпільны. Цікава. А што, няўжо ж ужо так не без рыбы, няўжо дзяўчын вам мала? Падаецца, на Белтвешы іх шмат. Іди давай, Аміта. Ай. На гэтым ровары. Нешта стрыміць, абы што? Сур'ёзна? Не, чакай. Багемка ўчора, я бачыў, стрыміла Replaced. Правда ж? Вось, таму... А Беляш я вось не памятаю, што ўчора стрыміла. Бо я не глядзеў, я паставіў проста на прагляд, да і пайшоў займацца сваімі справамі ўвечары. Хто тут рыкае на мяне? Ты? Ну, бывае. Роўно ўздараецца.
І не кажи. Прочитай. Pagan means wisdom. Мне падаецца, нам нельга чытаць прапаганду паганміна. Залез неяк да кагосьці, а time life is strange на ангельскай, без перакладу stream, ну цікава мне такое будзе глядзець. А, крывічанка, мабыць. Яна ж у нас гэтая ў Амерыцы жыве. Дык яна і не перакладаем. Да палюю, ты што не бачыш? Бо мне скура патрэбная. What the hell are you doing? Тапіры мне, дарэчы, патрэбныя, я памятаю. Тапіры мне патрэбныя. Чакайце, зараз мы возьмем іншую стрэльбу, вось гэтую. Каб тапіра забіць. Куды ён тут пабег? Парсючок наш. Як мне падабаецца гэты гук. Крывічанка у Вядзьмара 3 гуляла. Так, памятаю, гуляла, справда была. Было такое. О, можна скрафтіць. Ідзі сюди. Што мы тут скрафтім? Гатова. Так, лутбэх. Блять, вось гэтае, бачыце, Demon Fish. Дзе яе, блять, шукаць гэтую рыбу, не разумею. На мапе яна нідзе не адзначаная. Ну вось, яшчэ адзін слон. Тут слон, тут слон. Потым яшчэ якаў патрэбна забіць. Якаў. Гэта хто, бхаралы какие-то, нейкія, я не памятаю такіх. Якішчы. О, бля. Азіяцкі насарог. Вось гэта будзе праблема. І яшчэ аднаго мядзведзя. Ну гэта добра. Як-небудзь ужо. Звычайная рыба ў возеры. На паўчалавека памерам. Ну, блин, трэба пашукаць. Бачыш, мы былі зараз на возеры, але ж нічога не адбылося. Там не бачу я, каб нейкая рыба плавала. Ще тыгр. Ну, мабыць, ну. Давай сюды. Слоны, а дзе конь, ладзяга, даі. Не, коней нема. Спалил. Наркотики то были książki, лекарства. Алера могли бы збудовать. Sabal says drugs are bad and you torch our fucking future. I don't think you understand. I'm sorry. Ах ты истеричка паскудная. Should I walk 10 feet behind you with my head bowed? You didn't see Kirat before the war. I was 6 years old when my parents told me I had to marry. 6! That's the world Sabal is fighting for. Я что-то я не заўважыў гэтага. Sabal is not everything he pretends to be. If he was so concerned about his tradition, why didn't he ask you to protect У яе the памэс, statues ну, of Kira? як найменей, так. Гэта першае, што на думку прыходзіць. The Kira statues. Paul's trying to destroy them as part of his campaign to turn the people against the Golden Path. Right now it's the last thing we need. Ой, нешта я не разумею. То яна кажа, што мы кепская праз тое, што ў нас няма грошей на адукацыю, то зараз яна ўжо на нешта іншае скардзіцца. Ёсць адчуванне, што сцэнарый гэта пісала сапраўдная жанчына. Ёсць такое адчуванне, правда, нейкае адценне, што пачынае з аднаго, а кончыць з трэцім. Пераскокваючы праз другое. Так, хлопцы. Ой, не тое. Два хедшоти. Там я бачу когось по мапі. Your blood will nourish the earth.
Я ось тільки не розумію, на що карма тут впливає в гэты. А дзе моя брыка? Блядь. Ubisoft, ну ёп. Как тебе черти драли, паскуды. Ковалок. Ну если что... Ой, боже. Стоял транспорт, на яким я приехал, бац, нема. Ну ось як гэта разумеется. Придется паусти. Давай мы возьмем нормальную зброю в руки. Так, досягнуть неких спячих святых. Это храм, наколькі я памятаю, там на скале был, правда? Что за сексизм? Кажа Фрей. Погляди, як ён асмялеў. Атрымаў гэты, як яго, прэміум аккаунт і ўсё. Пачаў бараніць правы жанчын. Воу-воу-воу-воу. Треба знайсці детонатор. Прибери какую, блядь, паскудную флажку. Нихуя не бачно. Конченая гульня. Где мы тут? Так. Кидай гранату. Хвилиночку, коли ласточки зараз. Так, зараз придется раскачиваться, я так разумею. Хвилиночку, зараз кинем гранату им. Шкода, у меня нема ніякої стол зброї. Я б з задоволенням би зараз попікав по всіх їх. Так, а так дається 5 хвилин тільки на то, як нейтралізувати їх. А ну-ка возьмем. Цікаво, як він гэта паміж куль пролетел головою своєю. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. 3 хвилинки, каб залезть на самый верх. А где он? Да я хутенько, ты почекай только крыху.
О боже, ну гэта ж трэба будзе стаяць тут, бараніць гэтую статую. Воу. Так, добре, пасуємо. Я ввогуле йому пошкодження хоч якою наношу чи ні? РПГ ніяка потрібна, я правильно розумію? Але ж нічого такого я не бачу тут. Чмирить. Ще ракетами стріляє, говно гидке. Ось іде твіл, шукай, ніде тут. Ну, по типу сценар то повинен ніяк працювати, правда ж? Давай ниже будем спускаться. Метод есть. Штакали сюда. Броник есть, добре. Але ж пакуль ніякого не бачу. І не зрозуміло, вогню пошкодження наноситься все ж таки цінніємо. А, там люди були. Треба було по людях трапити. Thank you, brother. Those statues are why Kirat has a name. Now it's time to light the braziers, to remind everyone that Kira is watching over them. Sabal, how the hell do I get up to the braziers? Climb, brother, climb. Клайм каже. Ну, давай, спробуємо. Паузі, каже, паузі. Ёпта мать, ти не розумієш нічого. Подпалили. І туди ще треба ніяк потрапити. Туди потрапити як?
Где там кто хотел от меня что? Давай, включай. О, як мне подобається така гульня. Вийшов, пстрикнув. Іду по баченню. Так, ось там бачу. Давай поспробуємо. Воу. Так, зараз ми этих хлопців приберемо. I need to see you. It's important, but I can't say more over the radio. Please, come to Shanaf. Ось так ось. Проблема вирішена. Ох, навалили мы тут. When you came to Kirat, I thought we'd clean house together. Dust the shelves, kill some terrorists. You know, Kirat could use a good spring cleaning out with Хтось the ти old, пропустив, все etc., веселе. etc. Being someone else's hired gun does not suit you, my boy. Why do you think Amitai and Sabal are trying so hard to woo you? They're afraid of you, Ajay. And they damn well should be. Ну і на що ти мені телефонував тут? Розповів, як мені бояться. Так, скриньки. Давайте сюди. Тут у нас що? Так, ну і гэту знести. Ось вона. І хопіць. Так, Паладін, вітаночки. З РПГ було б цікаві. Питання у ньому. Де я належала? Я ось не знайшов нічого. Просто не трапилося абсолютно нигде лучше. Потому что я из РПГ, но не валил, у меня ж только есть гэтая вот штука. О. Пришпильная. Але як я... О, чекай, что там? Что у нас на выходе стоит такое блакитное? Так. Где был дед? На могилке ездил? Не, радоницу ніяк не отзначить. Мне ж у Польши нема своего. Я по всіх своїх кривях белорус. Тому аніяк это было немагчыма. Вось. Не, мы ездили в горы. Я ж, падаецца, до речі, Паладин казал у минулую пятницу. Мы ходили на шпацыр по горах. На протягу 2 дзён. Вось. Я, калі цікаво, то на ютубе я выклаў постик невелічкі з фоткою, куди ми залезли. Так. Візит Рабі Рейрана. Навошта мне патрэбны гэты Рабі Рейрана? Так. То у нас там далей наступны? Элька вось у нас ёсць. Як да цябе далезці, Элька? Каб цябе ліха. Так. Ну, мабыць, там павінен быць нейкі шлях туды наверх. Ну, але мне падаецца, мы туды падымаліся ўжо один раз і выкарыстоўвалі этажерку, эту гелікоптер. Мол, Беларусь, Паладзіну Беларусь. Жартаўнік які. Не, шановны, не. Якая Беларусь? Каб была такая магчымасць, катаўся б. Але ж не. Так, сюды. Сюды.
you made contact with the hunters? Так, і давай ось сюди нам ніяк треба пролезти. A friend of mine said he saw the whole thing. А де ми тут плакат покинули? О, дід, почувай. Ajay! How have you been? Nice to see you, Ajay. Nice to see you too. І що, ніякого транспорту нема, нічого нема, як вас розперезала собак. Так, і що, мені пешки бігче зараз? Ёпта мать. Так, з Сапольським зустракався, убачив його. Ось, але не атрымалася підписати те, що я хотів. Просто ён тут вельмі папулярны, і таму было шмат людзей. Вельмі шмат людзей. О, яшчэ гэта у нас магчымасць зрабіць. Так, яшчэ які былі патрэбны, наколькі я памятаю. Харалы, тайгер, як. Так, яшчэ. Гэтага мы забілі. А той збег, правильно? Гіда якая. Куди понесся? Кому скоро потрібна, з діркою вже у дупі. Шмат дірок у дупі. Давай, худший, збирай скоро, гей. Та ёпта мать, бляха-муха, гульня. Паскуда. Ненавиджу. Так. До речі, як пройшло що конкретно зустріча, то я там літерально був 10 хвилин. Ось, прийшов, тому що мені треба було їхати. Ай, хоч шиї, боже, на те. О, подається достатково вже, правда? Ага. О, медвежья скура потребная зараз уже. Все, яки не потребны. Добре, что яки не потребны. Так, это что? Ага. А где ему колодец? Так, долго ты тут жил? Аж померти поспел. Так, и тут дельтаплан, правильно? И все. Стоп, а что там под водой отравливается у нас в этой два куфера? Нормас, их тут запулили. Да, я кончаток стріма 5 нічого не бачу. Зрозуміло. Так, Сапольський розкаже, що білоруська мова у Відьмари канон. Не вдалося, не атрымалася з ним порозмовляти, на жаль. Я хотів вельмі пописати, лиш як ёсць. Як ёсць. Ты уже поднял, небось, руховик Far Cry, так працы бывает, заниматься скоро здымается. Ага, слухай. Видишь, что на тым яку было... Ну, опять так. Думаю, что уже хапило. Так, ну... А в бачніка машина стоит. Але же она не ездит, правда? I'm doing good. Все. Скинули. А вот не сумнявайся. Да поможешь ще як. Так,
Сюди. Він повинен все одно писати, що скура атрымана, і анімація може програтися, а може не. Так, ну гэта мне не патрэбны ўжо. Зараз патрэбныя мядзведзі і... Божах на іх як? Медаеды. Так, 55. Гау-гау. Так, знову пулемет. Хтось у сраку чепив. AJ, if any man has an ear, let him hear. Revelation 13:9. Гэта все по релігії сумую. Preparing my sermons. That's a lot of sermons. All mankind will fear. They will proclaim the works of God and wonder what he has done. As for you, there is another lost sheep to track down. А що ти у мене гэтым пістолетом тычеш? Follow him and bring back what you Зараз find. вочы выкалю. Рекомпенсація, каже. Давай, куди? Ці далеко нам ісці. 208 метрів, до речі. Так уже і далеко. Цікаво, що гэта чорні димники? А, гэта фортеця буде. Archie, listen to me very carefully. You are in Depler's region. He has a fortress there that is heavily fortified. Attacking it will be very difficult as long as Depler is in power. А, ну ми в эту, до речі, фортецю і спробували залізти. О, ля, тут є двері на повітряній подушці. Так, я на місці. Тільки колясочка не гэтую зброю, а вось гэтую. А вогля, ось давай гэтую. Все, поплыли. Ведаеце, такі незаўважны сцеж гэтага кантрабандыста на паветранай падушцы, а яна ж раве, што дурная, наколькі я разумею. Хто тут ще? Ёб твою мать, что ты плывешь, придурочный? Так. Мне это не подобається, він мені бачиться, як не бачу. А зараз як? Ля, ти говно якое ховається.
Сам собі забив. Курва, який дурний АІ. Бойся, ну. Where did that shot come from? The bastard! Keep shooting! Don't give up! Go, go, go! Come on! Keep it together! Ну. Ще один мусить бути. Ля, кольки золота. Вось гэта прыбытак. Вось гэта дабрабыт у хлопцаў. А нам толькі патрэбныя дыяманты. Слухай, ну ты б хаця б, я не ведаю, там у кішэню паклаў бы такі брыкет, цаглінку гэтую. Ну што? А давай мы вось так будзем выходзіць. Шоу-тайм, як кажуць. Цяжка потрапіць. О, двоих. Падабаецца. Хе-хе-хе-хе-хе. Як вам пістолетик, ёпта? Аж муренно, правда? У кишенях мяса, скуры і сотні тисяч грошей. Там месяц нема для заместа, нема для золота. Кам гэта быў, слухай, 67-скуры хлопец з вельмі... бла-бла-бла-бла-бла, не тое, ну паверні. З вельмі страшнага кіно. Там бы яшчэ была трава, запалачкі. Все гэта, чакай, я нейкую скрыню прапусціў. Там недзе. Па-ёй. Все равно гэта скрынях нічога нема карыснага. Всялякая лухта за дробныя грошы. Оба. Просто ниндзя. Так, а у нас... Мы там покинули свою брыку. На поветренной подушце, правда? Ой, я уже схваливался, что она зникла. Чекай. А что тут у нас? Дринк? То есть так. Ух. Просто под хату приехал. Давай. Все, компенсацию взяли. Так. Прочитать Дамискат. Не люблю такое. Ну что, давайте сюжетку таким выпадку будем зараз робить. Эльки мы зрабили. Гроші заробили. Правда? 400 тысяч есть у нас зараз у гаманцы. Ну что, летим до гэтых ёлупу. На арену нас кинули. Там я наказала про то, что у закладниках там знаходятся ейные дети, все гэта. Але ведаеце такое, я не надто давяраю дзяўчынам, якая спачатку крычыць ва ўсё сваё горло, забіць яго, а потым такая, і такі аж сябра, слухай.
Я просто обставины. Так, ось там брика. Сюди, так. Я поставив, знаю. Reinforcements needed. Repeat, Golden Pass reinforcements are needed. Our outpost is being attacked. Request is urgent. Делал пост под атакой. Сил пекло, бляха, только отъехал от этого отпоста. I'm talking about schools, hospitals, money to actually pay doctors and teachers. Maybe get some vaccinations going. Okay, sure. It'll all be from drug money, but I'm okay with that. Wanna know why, you guys? Ну що, брати наркомани, як ви тут почуваєтеся? Треба вам наробити ще крокодзірок у лобі, як сквознячок проветрив це помешкання. Ну, виходь. Still alive, bags. Hang on, my friend. I know you're angry as God, but what are you doing? Стреляй, бляха. You made trouble, and it's Yogi, you cunt. I still want to shoot you both. Listen, I don't blame you for wanting to put a hole in Reggie here. Look, we're trapped in this bloody country. Like you, are hiding nicked our passports, and they're getting us to fuck over folks. Like you. And we can't go back to India after that incident with the cow. Cows. Right, cows. Oh, so many cows. А до чого тут корову вже? Really? Yeah, it was. Okay, look. We thought no one wanted to parlay. We didn't think she was gonna throw you in the arena. А Джейка согласен, и шо? Я лишу, что плюс-минус так. Каб не моя допомога, я нікуди б не трапляв. I, however, had no doubt. I bet on you, mate. Check it out. Погляди, Which кажеш. I'm more than willing to split with you, 60-40. 40-60. Прострель йому вуха. 36. Гляди, як терчать. Right, just take the whole lot. You deserve it. Fighting with your tackle flip-flopping about. Oh, we're very impressed. With his tackle? With his fighting, it was very gladiator. I would say more 300. I want you two gone. I want you out of my house. I'm taking it back. And if you ever... We'll shoot Donald together. Але ж який GTA Джей добре. Ну, во що таке. Just give us a second. Запалі, каже. Yeah, Чморець. It's a bit of a mess. Ось паскудники. Яны чамусьці мне нагадваюць, ведаеце, апосумаў з гэтых, з мульта, як ён завецца, ледніковы перыяд. Памятаеце, там былі такія два апосумы у куркі. І гэтыя такія ж. Што такое, Джей? One of those thankers? Yes, clever clogs. What happened to it? Now that is a story worth telling. Yeah, drugs, intrigue, danger, it's all there. I just want the short version. Fine, the short version. We were new arrivals in Kyrat. Fresh off the boat, so to speak. Yes, and we were eager to sample the local horticulture scene. Very eager. We were not disappointed. No, not in the slightest. And it was all thanks to a kindly old guru who helped open our minces. Right. That day, we reached a level of herbal nirvana unlike any other. When it was all said and done, we asked the guru who his supplier was. That's when we heard of Shangri-La. Shangri-La. Шангрила гэта нешта міфічнае, типу Клондайка, правда? Ancient Kyrat. And yeah, it's more like the ghost that never was. So it's Schrödinger. like Schrodinger's cat. Schrodinger's Kyrat. Guys, the short version, right? Right, back on track. So the guru told us that he had journeyed to a storied place, and when he was there, he nipped a few buds. This was all made possible through a mystical tanka that hung on this very wall. So what happened to it? It was torn to pieces and scattered throughout Kyrat by persons unknown. Yeah, right, but not to worry.
The old geezer sold us a map that led to a cave not far from here. A cave with a А що за Равшан Джамшут? Ні, это не ти. Я ж кажу, мне больше нагадывает опосумов з ледникового періоду, які там сябравали з жонкою Мені. Такие, бляха, укурки горезливые. Yeah, right. And when you find a door with a really scary face on it, you know you're in the right place. А гэты, мне падабаецца, як яны просто выпердаляюць гэтага Аджая зноўку з ягонай хаты. Просто, хто тут дэбіл, вось хто мне падкажа? Ну гэта ж зразумела, што Аджай. Ён у сваю хату увайсці не можа. Блядь, яшчэ павінен нешта шукаць заради іх. Ну просто. Так, где мы, што мы, куды мы? Ці далёка нам трэба туды ляцець? 1200 метров. О, дельтапланю. Давай полятаем на дельтаплане, хай будзе. Типикал торчки, ну. Просто. Готовыя што заўгодна казаць, абы толькі сваю скуру зберагчы. А навошта мне зараз падлятаць на сваім гэтым крыле, калі я магу падляцець проста вось так на дельтаплане? Адразу збочная місія, каб гэта перабіць. І паляцеў уніз. Плясь. О, тут, дарэчы, пячора. Просто их полно. Воу! Ты что себе дозволяешь? Одни кульстимры. Я не ведаю, вы хотя б пердзіце нешта там. Каб вас чутно было. Так. О, гэта пакруціць. Пакруці, кажу. Ух ты, ёпта. Там есть крючок. И тут есть крючок. Что там? Я так розумію, это малпи. Тудема, сюдема. Так, ну давай. До речі, дзіўна, але трэба было на один... Падаецца, на гаманец. 4 скуры мал. Я здзівіўся нават. Эй,
А што здзіўляцца, калі ў нас скуру рыб трэба збіраць. Так, і што тут у нас? Тыгр. Нейкі тыгр. Ну і што, зноўку на наркотрып нейкія Шангрила. О. Модам толькі скуркадуку, дзе на гаманец. Ну так, грошы ж не смярдзяць, правда? Чаму б не з дупу ўзяць скуру? बस मुझे कूदना था। Не разумею. Я штосьці не побачыў нават задачу ніякую, што мне трэба зрабіць. Скочыць? Ён сказаў соскочыць. Ну давай. Ой, ёб твою мать. मैं जवान था, किरती राजा के योद्धा के रूप में मैंने सिर्फ अभी अपना नाम कमाया था, कालीनाग। मुझे राजा के रक्षक के रूप में प्रतिष्ठित किया गया था, लेकिन मुझे थोड़े अलग ही काम के लिए चुना गया। मुझे भेजा था धरती के स्वर्ग शैंग्रीला को ढूंढने के लिए। आपका टांका असंभव को कैसे दिखा सकता है? इस स्वर्ग का गवाह बनने का सिर्फ एक ही रास्ता है, इसमें रहना। यहाँ तक मेरा रास्ता लंबा और कठिन रहा। मैंने बहुत कुछ देखा। Так, я таки ангельский не разумею, мне тяжковато. कभी ना हो। लेकिन मैं मूर्ख था, जो सोचता था कि स्वर्ग दुखों से मुक्त होता है। What are you doing? Ой, боже, не. Так, нейкі белы олень, а зброі няма ніякай, дарэчы. Гэткія гулькі троху страшаць. Так, будзе дрэнна, калі Макс до конца першай часткі Far Cry трашком стане. Не дачакаешся. Ёпта. Табе дапамагчы? वो एक दूसरी दुनिया से था, एक रक्षक। Тяжко, котки. Ой-ой-ой. А што гэта я так падрала, цікава? एक भीम के जानवर के दांतों से अटका। Кажуть, дослідуй Шангрила. जंगल में भयंकर लड़ाई हुई थी। शेर अपने घर की रक्षा कर रहा था, लेकिन किससे? Там знову уровень яка котка. На ягуара падобна. Гэта вяў. Ля, ўсё чырвонае. Што гэта? Што гэта? शैतानों ने शैंग्रीला पर आक्रमण किया। इस धरती के नहीं, साफ मन के नहीं। कोई चीज अपने लिए शैंग्रीला को चुराना चाहती थी। Паглядзеў, убачыў нас, накрычаў. Головы адсек. Гэтым жывёлам. Што гэта ўвогуле было такое? Ох, дзякую за Джона Сіна. Скачок веры было. Так. Магнатера, дзякую за магнатэрыю, Фэй.
Прекрати, тут кажут доследуй, ни хера доследовать не дают. Просто идти по шляху. Опа. Тише. О, ты живая? शेर मौत के मुंह से लौट आया मेरी जिंदगी बचाने के लिए नहीं बल्कि एक सहयोगी पाने के लिए Так, aim на enemy и покажи, кого атаковать, и он будет атаковать. Правильно? Так. А это кто? मेरे जैसा किरती खोज करता इस पुराने Секира. भूमि की खोज कर रहा है Это ты, кто шукає यहाँ нечто. वो शंग्रीला के लिए अपना जीवन कुर्बान कर रहा था А запису тебе जैसे потягать स्वर्ग के можно? नशे में चूर हो Чуєш ти? Мабуть, нельга. उसे मारो Дякую за допомогу, коточка. Ось і там бачу одного. А тут так само голови лежать. Ось тут ось. Там мусить бути? Ні. А моя кокопян. Колені змухнуть, то отсюда не буде. Ну, хлопці, ні. Бля, тут нікого великого завалили. वहां पर Пусть за Беларусь. अभी जाओ После их ничего не застается. Ой. शेर जाओ Так. Котка бяже від його з винтові кирди. Неправда. Коточка довіряє, бо ведає, що я добрий. Так, потім туди. Давай сюди спочатку. मैं Лайченка яка. प्रार्थना के पहियों के साथ बड़ा हुआ हूँ लेकिन इनको Spin देखकर the ऐसा लगा money कि ये wheels. देवताओं के लिए बनाए गए हों वो इतने बड़े थे А ён же ж не па-ангельску размаўляе, правда? А калі я на гэтага не трымаю. Вось гэтае трэба. अभी Вось гэтае трэба пакруціць, правда? आक्रमण Акрман. जाओ Ой, гэты там скубе. वहां पर Я нават наблізіцца да іх не магу, бо яны мяне бачаць. І гэта раптам што вось зараз было, гэтае седзячае. Перамяшчаюся. आक्रमण Акрман. Усё? Перадушыў усіх? Ну нібы так. Ваўчок. शिकड़ा ही मुझे महसूस हुआ कि जो आश्चर्य मैंने देखे थे वो सिर्फ मेरे मनोरंजन के लिए नहीं थे शंग्रीला खुद को बुराइयों से बचाने का प्रयास कर रहा था और अपनी रक्षा के लिए मेरा मार्गदर्शन कर रहा था Так, пережидай, выплюнь. Так, не лезь дурный, на тебе сожрет. Парады даете. Так, кого? Где? Кто? Зимару. Давай. Хтось це там зліва на мене реагував, я пам'ятаю.
Бля, котку грызуть. Ти погляді, паскуди які. Налетіли. Ви бачили? А цікаво, чому раніше не реагували так само? Що це за зміна мов? Я на такое не підписувався. Я их могу так само лупендзіць. Добре. Заўважылі, што калі іх лупендзіла котка, то яны адрэагавалі не так, як звычайна. Что вы, блядь? Не атрымалася гэтым разам, чэрці. Все, крутанули сабе, пайшлі далей. Куру замочили. Добрая песня, нарешті була. Бля, яка пригожа, ну поглядите на її. Ой, ще й срамлива, стіпла. Не абы что, яка котка. Так, а тут что? Чому сюди можна залезти? Некое древо. Ой, як я люблю такі місця, де тобі дають можливість залізти і нічого там нема. Червоні квіточки. Кажуть нам досягнуть звана нейкого. О божухну. Так, use to escort your enemy. Ён його, а дверню увагу, і ми його заб'ємо. Зрозуміло. О божухну, ля, кольки їх тут. Ось гетера мелося на увазі. Так. Ось так. Завалили. Усіх ці ні. Малечина, малечина. Я так само гоноруся тобою. Бля. Блять, ти божок, ну ти... Бяжем. जब मैं बच्चा था तो मेरे पिता मुझे शंग्रीला की घंटियों की कहानियां सुनाया करते थे। उनकी ध्वनियां धरती से बुराइयों को दूर करती थी। वो मुझे चेतावनी देते थे, तुम अपने माता पिता का कहना नहीं मानोगे तो घंटियों की ध्वनियां तुम्हें ढूंढ लेंगी। मैं उनसे बहुत डर जाता था। इस भय का शिकार मैं अकेला ही नहीं था।
Episode 92. О, вітаночки. О. І що гэта у нас такое зараз будзе? Дзынь-дзынь-дзынь. Усё, на гэтым расповед закончыўся. І што гэта азначае? 6. Проверка не... О, боже, чекайте, градус старости повысился. Молодые есть у чаце? Некие у вас цікавые размовы. Незразумело абсолютно. Бачили, які гэты ступы у нас? Некие кеды з золотыми гэтымі. You walked in holding that banker. Right, and then you put it up in a frame here and then curled up on the floor for a kip. Yeah. You in a trance. You're speaking a weird language. О, то бок мы кавалками будем збираць гэтую картину? I don't know, but it was fucking weird. Was that here when you moved in? У першыніцы я праходжу гэтую гульню. Слухай, падаецца, што так, бо я нічога не памятаю. Я памятаю, што вельмі даўно праходзіў. Ну, реально вельмі даўно. Мабыць, калі яна выйшла ў 14-м нейкім годзе. 15 макс. Але ні халера не памятаю, абсалютна. Хутчэй за ўсё не. Хутчэй за ўсё блытае проста з трэцяй часціны. Right. Well, we're off. We'll send someone back here to clean up the rest of our shit. All right? О, нарэшце яны валяць. Давай, піздуй адсюль. Toodles. Toodles. Пацукі. Нарэшце. Выдатна. Мінус чэрці з маёй хаты. Але я так разумею, што колькі гэта 6 павінна быць усяго кавалачкаў гэтай мапы. Ну, не мапа, гэта у нас карціна. Ці чакай, габелен. Во, яна ж вышытая, правда? Гэта габелен. Нам толькі што паведамілі, што наша хата нарэшце стала нашаю. Дзякую велічэзна. Я б здзівіўся, калі б так не было. Ну што ж, яшчэ одну місію выканаем. Хлопцы, ці будзем разыходзіцца, што вы лічыце? Бо я б, шчыра кажучы, на сёння завершу. Мне ўжо хапіла. Так, што тут? Нічога? Нічога карыснага. Каля вадаспаду. Ядрыць вас, мадрыць. Які сабе будыначак зрабілі ягоныя бацькі. Двухпавярховы, каля вадаспаду. Вось гэта заможнасць. Не, ну я туды не пайду. Так, знато старыя, просто загулі 6 і 7. Канспіролагі, ваша маць. Затое адсюль можна лётаць. Будзе на Вінгсхьюце. Ну што, добра? Добра, давай паглядзім, што можна набыць за гэтыя скілы. Скілпоінта нічога. У нас один скілпоінт, а чамусь не. Вось гэтая наступная. 3. А тут колькі? Па 4, гэты і гэты пункт. Вось, на гэта мы на сённяшні дзень завершым. Заўтра, паўтару, заўтра стрыма не будзем. Заўтра у мяне сустрэча па працы, ўсё такое. Вітанашкі, олдскул, дзякуй, што зайшоў. Але неяк пазнавата, ведаеш, таму што мы толькі што скончылі. Вось. Таму увечары заўтра, хутчэй за ўсё, будзе стрым. Я з пацанамі, хлопцамі дамоўлюся. Наўрад ці гэта будзе Radio or Not, хутчэй гэта будзе Species Unknown, а можа што іншае, паглядзім. Вось у любым выпадку. Заўтра сустрэнемся проста ўвечары. Ну і, адпаведна, ў пятніцу пакуль што плануецца і разумею так, што будзе. Вось. Не, одну місію не. Ужо ўсё, я бачу, па часе у нас палова зараз. То бок, каб было 40 хвілін, то яшчэ было б тады. А так лепш завершыць. Магу не справіцца, так бы мовіць, не паспець да свайго часу. Добра, пабеглі тады да нашых шляхетных асоб у рэйд, на твічы, вядома. То ў нас ёсць Ангар Ралеф, вядома, то пайшлі да яго. Яшчэ раз дзякую усім за прагляд, за вашы падабайкі, падпіскі, фоловы, ўсё такое. Пабачымся заўтра. Усім добрага настрою, добрай серады. Усім пакуль. Ну і вядома, ніколі не забывайцеся падтрымліваць Украіну і вольных беларусаў. Добра.